Молитва Ангел Панський з папом Францішком. Площа Святого Петра, неделя 5 лютого 2017 года. Дорогие браты и сестры, день добрый. У апошние недели літургія слова прапануе нам так званае нагорнае казанне з Євангелія паводле Мацвея. Пасля таго, як у мінулую нядзелю гаворка ішла пра благаслаўленне, сёння ў цэнтры нашай увагі словы Езуса, якія кажуць пра місію ягоных вучняў у свеце. Ён выкарыстоўвае ў іх вобразы солі і святла, а ягоныя словы скіраваныя да вучняў усіх часоў. Гэта значыць таксама і да нас. Езус запрашае нас стаць адлюстраваннем ягонага святла, дзякуючы сведчанню добрых справаў. Ён кажа: «Няхай святло ваша так свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі і праслаўлялі Айца вашага, які ў нябёсах». Гэтыя словы падкрэсліваюць, што ў нас пазнаюць сапраўдных вучняў таго, хто з'яўляецца святлом свету, не па словах, але па нашых справах. Сапраўды, перш за ўсё, менавіта нашыя ўчынкі, як добрыя, так і дрэнныя, пакідаюць знак у іншых людзях. Такім чынам, мы маем заданне і адказнасць за атрыманы дар, святло веры, які мы маем у сабе праз Хрыста і праз дзеянне Святога Духа, а таму не можам ставіцца да яго, як да сваёй уласнасці. Больш за тое, мы пакліканыя да таго, каб яно заззяла ў свеце, каб дзяліцца ім з іншымі ў добрых справах. Як жа патрэбнае свету святло Євангелля, якое перамяняе, аздараўляе і запэўнівае збаўленне тым, хто яго прымае. Мы павінны несці гэтае святло нашымі добрымі ўчынкамі. Святло нашай веры, калі мы ім дзелімся, не згасае, але становіцца ярчэй. Яно, наадварот, можа прыцьміцца, калі мы не будзем сілкаваць яго любоўю і ўчынкамі міласэрнасці. Такім чынам, вобраз святла сустракаецца з вобразам солі. Сапраўды, Евангелие кажа нам, што мы, як вучні Хрыста, з'яўляемся соллю зямлі. Соль — гэта рэчыва, якое надае смак і захоўвае ежу ад раскладу і псавання. У часы Езуса яшчэ не было лядоўняў. Таму місія хрысціянаў у грамадстве заключаецца ў тым, каб надаць смак жыццю, дзякуючы веры і любові, якую даў нам Хрыстус. І ў той жа час, каб заглушыць шкоднае насенне эгаізму, зайздрасці, абмоваў і так далей. Гэтае насенне разбурае тканку нашых супольнасцяў, якія між тым павінны зяць як месцы добразычлівасці, салідарнасці, паяднання. Для выканання гэтай місіі неабходна, каб мы першымі вызваліліся ад разбуральнай хваробы, уплываў гэтага свету, які супярэчыць Хрысту і ягонаму Евангеллю. Гэтае ачышчэнне ніколі не сканчваецца. Яно заўсёды працягваецца. Яно адбываецца кожны дзень. Кожны з нас
пакліканы быць святлом і соллю у сваім асяроддзі штодзённага жыцця, трывалы, выконваючы заданне аднаўлення чалавечай рэчаіснасці у духу Евангелля і ў перспектыве Божага валадарства. Няхай нам заўжды ў гэтым дапамагае абарона Найсвяцейшай Панны Марыі, першай вучаніцы Хрыста і ўзору для вернікаў, якія кожны дзень у гісторыі жывуць сваім пакліканнем і місіяй. Няхай наша Маці дапаможа нам дазволіць Пану ачысціць і асвяціць нас, каб і мы, у сваю чаргу, маглі стаць соллю зямлі і святлом свету. Et concebit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Udini efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante, Christi Filii Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine, Et lux perpetua lucet eis. requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunquo usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Дорогие браты і сёстры, сёння ў Італіі адзначаецца Дзень абароны жыцця, прысвечаны тэме «Жанчыны і мужчыны ў абароны жыцця» па слядах святой Тэрэзы з Калькуты. Я далучаюся да італьянскіх біскупаў і заахвочваю да мужных асветніцкіх дзеянняў дзеля абароны чалавечага жыцця. Кожнае жыццё святое. Будзем развіваць культуру жыцця у адказ на логіку адкідання і дэмаграфічнага спаду. Будзем побач і станем разам маліцца за дзяцей, якім пагражае перарыванне цяжарнасці, а таксама за людзей, якія наблізіліся да завяршэння свайго жыцця. Кожнае жыццё святое, каб ніхто не застаўся адзін, а любоў адстаяла сэнс жыцця. Узгадаем словы маці Тэрэзы. Жыццё – гэта прыгажосць. Захапляйся ім. Жыццё – гэта жыццё. Абарані яго. Або разам з дзіцём, якое павінна нарадзіцца, або з чалавекам, які неўзабаве памрэ. Кожнае жыццё святое.
Я вітаю усіх тих, хто дзейнічае дзеля абароны жыцця, выкладчыкаў рымскіх універсітэтаў і тых, хто супрацоўнічае ў справе адукацыі новых пакаленняў, каб яны былі здольнымі пабудаваць гасцінную і годную супольнасць для кожнай асобы. Я вітаю усіх пілігрымаў, сем'і, парафіяльныя групы і рухі, якія паходзяць з розных краінаў свету. У прыватнасці, я вітаю вернікаў з Вены, Гранады, Меліллі, Акавівы деле Фонці і Бары, а таксама студэнтаў з Пенафіэлу, Партугалія, і Бадахоса, Іспанія. Усім жадаю добрай нядзелі. Калі ласка, не забывайцеся маліцца за мяне. Смачнага абеду і да пабачэння.